Добрый день, я Неофёдов Даниил, экскурсовод этнографічнага музея «Белорусская хатка», Дзяржаўная установа адукацыі, базовая школа номер 11 имя Сергея Петровича Кулакова, города Полоцка. Вам хочется зазирнуть в минулое, больше подробязно доведаться, як жили наши продки, душой и сердцем докрануться до витоков, тады вам обов'язково треба завітати в наш музей. І я назову вам як мінімум 3 причини, чому вам необхідно це зробити. І між іншим, неодкладно. Причина перша. Наша белорусская хатка выдатный в своей простоте музей. Экспозиции легко сприймаються і глибоко проникають в душу. За 45 хвилин, а менавіта столькі звычайна проходить экскурсия, вы открыете для себя цікавинки селянского побыту початку 20-го стагоддзя целых 5 разделов. От сивой даўніны, ганчарства, традиции и сучасность, узоры, створенные ниткой, драўляная и вугольная працы, хата, жыцця пачатак и працяг. Причина другая. У основном фонде нашего музея налічваецца больше за 200 экспонатов, кожны з іх по-своему уникальны. Менавіта тут у музеі набываюць асаблівасці рэчы, што калісьці з'яўляліся звыклымі. Шарпуны, ільномялка, калавроты самабраткі, гліняны посуд, які быў знойдзены ў час экспедыцыі ў якіманскую ганчарню в Чырвоны горад, драўляныя і вугальныя працы, самовары, плетенные кошики, драўляная ступа, куфа, наполненный самотканными вырабами з адметнымі і непаўторнымі вышыванымі узорами. У нашым музеі да ўсіх гэтых артефактаў можна дакрануцца, каб пачуць той таямнічы подых далёкага мінулага, цеплыню і энергетыку рук выдатных самабытных майстроў, якія выраблялі іх калісьці. Юные экскурсоводы с задовольнением откажут на все ваши пытания. Про кожный экспонат расскажут захопляльные легенды и истории. Вас чакае сапраўды хатняя и утульная атмосфера. Причина третья. У нашей белорусской хатцы по вашей папярэдняй заявце можно организовать музейные занятки, у час якіх можно открыть для себя не только культурные традиции нашей краины, познайомиться со святами народного календаря белорусов, послухать цікавую казку про рэчы з бабулінага куфра, прымерыўшы ролю казачных герояў на сабе, але і пагуляць у рухомыя і карагодныя гульні. А яшчэ творчыя майстар-класы па вырабу ласкутных лялек, папяровых птушак і іншых незвычайных сувеніраў паводле беларускай міфалогіі. Магу запэўніць, гэтыя заняткі будуць цікавыя нават самаму няўрымсліву наведвальніку. Любы, нават самый маленький музей – гэта живая память чалавецтва, сапраўдная машына часу, якая дазваляе напрамую сутыкнуцца з мінулым, жываць у жрук гісторыі. Сёння калекцыя нашага музея – гэта частка слаўнай гісторыі Полацкага района, якая непарыўна звязана з гісторыяй, станаўленнем і развіццём Беларусі. Наша беларуская хатка адчыніць гасцінныя дзверы ўсім жадаючым. Завітайце да нас, і вы не пашкадуеце.